Можна по-розному ставіцца до гістарычных рэканструкцый. Для адных гэта романтыка, для другіх самапошук, для трэціх цікаўнасць гістарычная, для чацвёртых асабістая. Але пад якім вуглом гэта не разглядаць? Сучасныя носьбіты ажыўшай гісторыі для нас праваднікі ў нашу ўласную памяць. У Беларусі зараз дзейнічае бліз 30 клубаў гістарычнай рэканструкцыі. А шаноўным князем Магілёўскага рыцарскага клубу «Брысфен» знаёмства маем амаль 20 год. Уласна з моманту згуртавання вакол гісторыка Пашы, а апантанай легендарнай мінушчыны бацькаўшчыны моладзі. Рэканструкцыя – гэта ўвогуле дастаткова сур'ёзная праца. Людзі, якія прысвячаюць сябе ёй, яны фанаты. Таму што трэба шмат месяцаў, шмат гадзінаў нешта рабіць для таго, каб у цябе атрымалася. Рэканструкцыя тая ж субкультура са сваёй матывацыяй і аўтарытэтамі. Праз яе і традыцыі беларускага рыцарства належыць сёння не толькі гісторыі. Менавіта рыцарскі клуб «Брысфен» мы працуем у гістарычным прамежку 1380-1430 год. Гэта перыяд Грунвальда, перыяд найвялікшага ўздыму Вялікага княства Літоўскага, перыяд княжання князя Вітаўта. І у сувязі з гэтым все наша амуніцыя, все зброя, все даспехі, якія мы робім, яно адпавідае вось гэтаму часу. Рэканструкцыя менавіта Грунвальдскай бітвы – улюблёны занятак сябраў сучасных рыцарскіх клубаў. Сёлета ў Беларусі ўже 10-ты раз ладзіцца фэст «Наш Грунвальд», а ў Польшы, пачынаючы з 1998-га, на пагорках таго самага гістарычнага Грунвальду штогод сустракаюцца болі за 3000 аматараў эпохі сярэднявечча з усяго свету. У грандыёзнай інсцэніроўцы бітвы, якая змяніла гістарычны лёс еўрапейскіх народаў, неадзменны поспех спадарожнічае сучасным беларусам, нашчадкам славы ваяроў Вітаўта Вялікага. І рыцары «Брысфена» бачаць гэта справядлівым. Бо мы якраз маем такія моцныя карані сярэднявечнага рыцарства, што не вывучаць іх і не паказваць нашаму грамадству, моладзі нашай, проста злачынства, я лічу. А калі ўнутраная патрэба ёсць такая, то гэта, насамрэч, гэта святая справа. Грунвальдская бітва 15 лютага 1410 года. Найвялікшая бітва сярэднявечча, бітва народаў. Яна зафіксавана ў шматлікіх хроніках і творах мастацтва. Але не злічыце за крыўду і дазвольце нагадаць, хто там біўся, з кім, дзе і навошта. Білася беларуска-літоўскае войска разам з саюзным польскім войскам супраць нямецкага тэўтонскага рыцарска-манаскага ордэна. Гэтая бітва сталася апагеем ваяўнічых паходаў магутнага ордэна на нашыя землі, якія пачаліся яшчэ ў 13 стагоддзі, калі скончыліся крыжовыя паходы ў святую зямлю. Ваяўнічыя тэўтонцы зноў і зноў праводзілі свае захопніцкія рэйды да 8 разоў на год. Захоплены прускія землі і памор'я Польшчы, бясконцы набегі на жмуць з мэтай пакараць усё балтыйскае прыбярэжжа. 6 жніўня 1409-га вялікі магістр тэўтонскага ордэну Ульрых фон Юнінген абвясціў вайну польскаму каралеўству і вялікаму княству літоўскаму. Страешныя браты – Ягайла, кароль Польшчы, і Вітаўт, вялікі князь літоўскі узгаднілі агульную стратэгію. Іх арміі павінны былі аб'яднацца ў адну буйную сілу. Вялікае княства літоўскае вывела 40 харугваў з Беларусі, сучаснай Літвы, паўночнай Украіны і Жмудзі. Да іх далучыліся татарскія вершнікі, чэшскія і малдаўскія дружыны. Польскае войска прыйшло на бітву ў складзе 50 харугваў. Арміі саюзнікаў аб'ядналіся на тэрыторыі каралеўства польскага і выступілі ў напрамку сталіцы ордэна Марыенбург – Мальбург. А па цягам тэўтонскага ордэна сабраліся рыцары з многіх еўрапейскіх краін – Англіі, Францыі, Венгрыі, Швейцарыі, Галандыі і іншых. Усяго ў войску тэўтонцаў увайшло 22 нацыі. Агульнапрызнанымі лічбамі лішацца 39 тысяч ваяроў у войску саюзнікаў і 27 тысяч ваяроў у тэўтонскай арміі.
На світанню 15 липня 1410 года ободва войски сустрелись на похоростом поле, которое раскинулось помеж вёсками Грунвальд, Тененберг и Людвигсдорф. Формально начальвал войска союзников Ягайло, аль фактично командовал Витут. Великая битва началась. А поодні разгорелася лютая сеча. Знакомитое полотно Яна Матейки – малявничая хроника пероломного моменту баталии. Вертание конницы Витута на поле бою, уведение резерва польской армии и узятие крыжаков у кола. Адлюстрована и як загинул сам великий магистр Ульрих фон Юнинген. Его войско, якое ранее лечилось непереможным, разбито. После битвы орден так и не смог окриять от ганебного поражения и был осужден на зникнение, как самостоятельная держава. Высоким был кошт перемоги для наших предков. Половина воинов армии Великого князства Литовского назавжди засталася там, на пагорках Грунвальда. Але в международном сенсе спынена больше за 200-годовая немецкая экспансия на Усход и спынена, заважьте, надалее на 5 стагодий до 1914 года. Навыт у час Другой Сусветной, праз полову тысячагодзя, Геббельс загадаў знішчыць картины Светки, Грунвальдская битва и Прусская данина. Узнагорода 10 миллионов марок за информацию о месте знаходжання. Уратаваную тыку падлюблена цаною жыцця патриоты. У політичному сенсі перемога Грунвальда забезпечила нові умови унії поміж Польщею і Великим князством Литовським – повна незалежність князства. У економічному був визволений шлях до Балтійського мора. ВКЛ – від мора до мора – одна з найбуйніших країн тогочасної Європи. У сенсі формування нації історики кажуть, на битву вийшли палачані, вітчуки, градєнці, а з битви – литвіни. Ну, на самом деле, усведомление своей отметности, как литвины у белорусов, усведомление того, что у часы Средневечия именно Великое князство Литовское было державой достаточно великой и мощной, наивеликший уздым нашего князства Литовского, наивеликший уздым рыцарства, как як эліты сярэднявечнага грамадства, ён падштурхнуў менавіта мяне да больш грунтоўнага вывучэння ўсёй гэтай нашай спадчыны сярэднявечнай. Дарэчы, вельмі цікавы факт, гістарычны факт. У Вялікім княстве Літоўскім 40% насельніцтва мела рыцарскае і шляхецкае званне. Але ж шмат лікі 40% гэта вельмі многа, гэта неверагодна. Такога не было ў свеце. А чаму гэта было? Чаму гэта было? У нас многія шматлікія ваяры, якія мелі магчымасць ваяваць, яны ім давалі землю. Яны за гэту землю абавязаны былі, яны, іх дзеці, іх внукі, іх правнукі, несці вайсковую службу пажыццёва. І баявая адзінка ў сярэднявеччы, рыцарская, гэта кап'ё. Кап'ё складаў рыцар, некалькі цалкам узброеных збраяносцаў. В залежнасці ад фінансавых здольнасцяў рыцара, ён мог сабе дазволіць некалькі збраяносцаў, якія разам з ім удзельнічалі ў баі. Конныя лучнікі, пешыя стралкі, піхацінцы і, канешне ж, абслуга. Абслуга, якая ўсталёвала лагер, калі была патрэба, яна ў рукапашнай змагалася з ворагам. І разам з тым аховувала весь табор. Дарэчы, нашаму захапляльнаму экскурсу ў эпоху рыцарства акампануе сапраўдны зброі звон і бразгат металу. Гэта рыцары Барысфену сталі табарам у фальварку зялёнага гаю з абсалютна мірна, забаўляльна пазнавальнай мэтай, што ніяк не супярэчыць і традыцыям, доблесць і адвага на полі брані і ў рыцарскай дуэлі. Насамрэч, что цікаво, что вот 1998 году я створил рыцарский клуб Барысфен, а в 2015 году я створил средневечный шоу-театр Барысфен. Розница великая.
Бо гістарычная рэканструкцыя гэта пласт дастаткова сур'ёзны, якім мы займаемся. Але акторская праца, сцэнічная праца, трюкі, спецэфекты, праца з гледачом, анімацыйная праца, спектаклі полнафарматныя. Назад у сярэднявечча усе тут імкнуцца з бачным захапленнем, бо не толькі пабачыць майстэрства лучнікаў, а і паспрабаваць утаймаваць стралу, калі ласка. І з кап'ём справіцца, нават пешу, не так лёгка, як бачыцца ў кінастужках. Старажытны кат зазывае апрабаваць калодкі і, жадаючы вострых адчуванняў, знаходзіцца. Але памахаць мячом над плахай, адтачыць майстэрства, прапанавана ўсё ж не так крыважэрна. Паспрабуйце на бульбе. Штосьці неверагодна вар'яцка, але і вельмі прывабнае ва ўсіх гэтых, здаецца, пацешных гульнях. У літаральна рэальным дакрананні дажыўшай гісторыі. Скольки ходзе на такі костюм? Часу? Год, не менш. Менш года не атрымліваецца. Год на поўны лад на даспех ідзе працы. Каб сплесці кальчугу, трэба сідзець 6 месяцаў плесці. Вось. Каб выкаваць клінок, напрыклад, на тое, каб зрабіць меж, я выконуючы все тэхналагічныя працэдуры ў кузні, ад коўка ўсяго меча да ад жалезякі, рессорны сталі, да гатовага клінка ў мяне ідзе месяц. А правільнаму ў рэканструктару папярэднічае паглыбленне ў тэхналогіі сярэднявечча і нават дасканалае вывучэнне, так бы мовіць, рыцарскай моды. Чым і адрознілася наша ліцвінскае рыцарства ад нямецкага рыцарства? Ну, Ян Длугаш, польскі гісторык, 15-го стагоддзя, ён ў сваёй хроніке Грунвальд, ён распавядае, што калі войска польскае каралеўства і вялікае княства літоўскае рухаліся на Грунвальд, палякі прынялі ліцвінскія войскі за крыжакаў, бо яны былі настолькі добра ўзброены, усе ў белай латнай брані. Бо навогул белая латная броня лічылася вельмі дарагой зброяй і каштавала тады статак 100 кароў. Вось, і не кожны мог дазволіць сабе купіць яе. Весь колер нашага рыцарства ліцвінскага ішоў на гэту вайну. Аб нашых прафесійных якасцях нашых ваяроў сведчаць хронікі рыцарскіх турніраў Заходняй Европы. Дык вось нашыя рыцары, ліцвіны, яны перамагалі ў шматлікіх рыцарскіх турнірах во Францыі, в Англіі, у Нямецчыне. Гэта як алімпійскія гульні зараз. Калі з розных краінаў рыцары з'язджаліся і паказвалі сваё майстэрства. І гульні рыцару, а праз 6 стагоддзяў у рыцару, гэтак жа прыцягальны і інтрыгуючы. Да і хто з хлопчыкоў не майструў цацачныя даспехі, а хто ніхто і калі пасталеў, а з даспехамі так і не развітаўся. І ўтварыў гэткі парк, комплекс, тэатр, як заўгодна гэта назаві, сярэднявечных забаў. Гульні вырастаюць разам з дзяцьмі, а правілы дзяцінства застаюцца. І звон мячоў, і сцягі на ветры хвалюють душу праз векі вякоў напамінаннем пра дзяржаву продкаў, пра нацыю рыцараў. А вось тут ажыла гісторыя ў гукі. Немудрагілістую мелоду менавіта дзіўная дуда напоўніла нейкім магутным ці несярэднявечным гучаннем. І, здаецца, незнаёма архаічнай, але чамусьці блізкай зразумелай музыкай. Уразілі і скарылі сучасніку магілёўцу рэканструктары музычнай спадчыны дударскі цэх. Адказныя, сур'ёзныя людзі, якія граюць сабе на ўзбагачэнне Люду Паспалітаму на вяселле, а гораду Магілёву на славу.
Інструмент міф відомий на Білорусі з глибокої старожитності. Саправди має літерально гіпнотичне оздіяння, яке і виправило год 20 тому льот з філолога Кастуся на музику Дудара. Те, що до його мені звернуло, так це певне гучання. Тільки я його почу, ну, може, це якась певна містика. Я вигляд чоловік не схильний до містики. Але ось там стадо цих мурашов пробіглося по спині, я кажу, ось те, що я хочу. Я ж займався різними там гумористськими до цього, а ось, ну, туди, певним чином. Не те, що змінила свідомість, а представила потрібне це. І як не подати впливу цього харизматичного, густого, нібито зулоння гуку, і не повірити в один з найпригажайших білоруських міфів – романтичний міф про дуду. І, маючи можливість гутерки з музико-майстром, поспробуємо міфи підтвердити відомі. Про один з найбільш архаїчних інструментів, який поширений на обшарах від Іспанії до Індії, теж легендарна шотландська валинка, але стверджаємо і про білоруську дуду. І ось мені це білоруська дуда, ну, ці, як кажуть, литовська дуда, стара литовська дуда. Калі ласка, вона вельми адметна в гэтым сенсі. Вона докладно маркірує походження, ось менавіта з гэтых абшараў, з нашага рэгіёну. Я принамці магу, напэўна, і паказаць, каб ужо не быць галасловным. То ось, такім, так бы мовіць, кларнітовым капылам. Ось адзін язычок, на адзінарный напішчыку. І ось такая канструкція подобных інструментаў ва ўсіх скандынаўскіх народаў. Адзінарны пішчык – гэта чарот, прынамсі, які расце тут да гэтай пары. Вось звычайны чарот, які там па Дняпры можна нарэзаць. Ага, так гэта чарот? Канешне, канешне. Самая рыжка чарот і ладзі гэта дуб. Ну, тут ёсць, канешне, варыяцыі, бо ёсць такі запіскі, што, ну, натуральна з чароту, а яшчэ з буслового пера маглі нарэзаць. Тобто один язычок там звычайным ножом гэта робіцца так сітуацыйна. Без вялікай навукі дзетак пасмяшыць, там вутак, там тых качак папужаць ці прыманіць, напэўна. Ну, нешта такое. Калі ўжо тут дадаць там дзірачкі, хай сабе і на бум лазера, дык вось атрываецца ўжо такая нейкая цацка. Тутэйшыя матэрыялы, но ўсё роўна гэта будзе адзінарны пішчык, і гэта ўжо дакладны маркер. Гэта наша традыцыя, і яна тут спрадвечная, а не прыўнесеная. Вось таму гэта, ну так і ёсць, гэта этнавызначальны інструмент быў. Менавіта ў беларускай традыцыі дуда не ёсць проста музычны інструмент, накшталт скрыпкі, цымбалу, гармоніка. Дуда ды дудар часам ці не цэнтральны персанаж тагачаснага сусвету. Гэта скокі, танцы, нейкая такая інтэнцыя, якая, ну, суправаджае чалавека ў вырашаючы моманты жыцця. Вяселле там, хрысціны, зножыш, святы, тыя земляробчыя, напэўна, да, купалі. Ну, куды ж купалі без дудара? Ну, хто будзе граць? Ну, хіба што скрыпач, гэта яшчэ адна вельмі важная істота. Я сказаў істота, вельмі важная асоба. Прабачце. Хаця, канешне, калі музыкант зрадняецца са сваім інструментам, робіцца з ім адным, дык гэта ўжо сапраўды не чалавек, а нешта больше. Гэта некая міфалагічнасць. Дудар, ён адначасова і шанаваны чалавек, бо на вяселлі сіраты дудар выконуе ўсе тыя рытуальныя функцыі, якія мусіў выконваць бацька маладой, тата. А з іншага боку дудароў трохі пабойваліся. Чалавек дуже кручаны, як тыя самыя і кавалі, тыя, хто павязаны не толькі з зямлёй, яшчэ з нейкім дзіўным рэмеслом, там з вагнём, тут з паветрам. Это люди, которые, ну, довольно подозрённые и в полном смысле опасные. Тому да их относины такие были там. Інших дударов там и до церкви, до костёла не пускали. Кто переказывает, то вылічвали вельми по дзіўнай прыкмеце, бо на кожуху заўсёды под пахай была чорна, бо дуда, каб не пропускала паветра, такі дзёгцем мазалі, пропитывали, каб, ну, трымалі, ну, тое паветра і вільгаць. Калі ўжо пад пахаю цябе чорна, ты мусіць
З д'яблом знаєшся, на дудзі граєш. І ось тут обов'язково розтлумачить, розкласти гэты загадкавы, чаруючы, палохаючы інструмент, літаральна па складальніках. Ну, а гэта ўжо жалейка, гэта ўжо сам па сабе інструмент, які складнік дуды, адначасова і самастойны, цалкам адэкватны інструмент. Такія скугольныя жалобныя песні, ну, гэта не абязконна. Мусіць быць жалобнай, можна вясёла зыграць, то залежыць ад настрою. А зараз мы сабіраем ужо саму. Ну, і ўрэшце-рэшт, канешне, містычнае такое ператварэнне, маніпуляцыі, гоп, і мы ўжо маем ажно цэлы аркестр пад пахай. Асноўныя ж уласцівасць дзіўнага інструмента – рэзервуар для ўтрымання паветра, мех са скуры жывёлы. І старажытны калядны рытуал – ахвярапрынашэння казы, можна сказаць, рэінкарнацыя казы ў рытуальны атрыбут – дуду. Гэтая частка, яна пэўным чынам ось адзначае канструкцыя беларускай, літоўскай дуды, да, яна ось менавіта такая. Бурдон гучыць увесь час адным гукам, ось стварае такі арганны кантрапункт, так бы мовіць, да? І а ось жалейка, ну тут вже меладычная трубка, на якой можна граць там мелодію певну. І разом яны гучаць як два інструменти, да? Дык бурдон у нас принципово опущений до низу, бо наш дудар не бігає, не скаче, не створює ніяких там неймкостям людей, бо це все ж таки напевно адгалоскі тих ритуалів, які він супроводжав. Тобто він мівся бути статичною фігурою, фігурою, ну, в певному сенсі містичною. А льос дуди чимсьці нагадує льос нашого краю. Спочатку експансія русської гармоніки з агресивної зельховатської емоції, потім совєтська ідеологія посприяла тому, що дуда, як найбільш відповідний духу народу інструмент, перестав бути національним символом. Так, тому шмат всяких обставинам сприяло. Але дякуць Богу, ну гэта як тая ж мова, якая павертаецца ўсё ж такі, мне падаецца, калі мы гэтым займаемся, калі мы гэта рэкламуем, робім там прамоцыю, пакажам, што гэта ёсць не проста такая прыхаць нейкая, да, а гэта ёсць чыннік таго, каб мы жылі па-людску. То менавіта і дуда, гэта тое ж самае. Дуда стала сімвалам часоў нацыянальнага адраджэння першай паловы 20-га стагоддзя. І напрыканцы яго вярнулася ў незалежную дзяржаву Беларусь з сучаснымі дударскімі фэстамі ды традыцыямі дударскіх цэхаў. Цяпер, як яны ўжо вучаць сваіх вучняў, вось гэта такая сапраўдная цэхавая традыцыя, як калі майстр бярэ пад майстра, школіць яго пэўны час, пан майстер робіць свой шедевр, даказуючы, што ён майстер, і зноў жа ж ён вырабляе свой інструмент, бярэ сабе ў вучня і гэтак далі. Шыкоўна, шыкоўна. Мне падаецца, што вось на гэта толькі спадзёўкі. Нездарма ж і класікі нашага прыгожага пісьменства у Богушэвіча дудка беларуская, купалы жалейка, груна дудар абралі гэты міфічны інструмент музычным сімвалам краіны. Дудар, прарок, чарадзей, вяшчун, а ў гучанні дуды дух зямлі і народу. Яна павернецца, яна ўжо павертаецца. Яна не будзе тут дамінаваць, да, тут у сучасным грамадстве, канешне, ўсё даволі глабалісцкае, і там ўсё мяняецца, і ўсё мусіць мяняцца. Але, ну, пэўныя канстанты тут павінны быць. Мова, вось гэты гук, наша асяроддзе, наша памяць, гэта ўсё павязана ў адно, таму тут у мяне на гэты конт, ну, пэўны аптымізм ўсё ж такі ёсць. І як не банальна, а для кагосьці спрэчна гэта гучыць, гісторыя заўжды пачынаецца сёння.